Абаронча-спартыўны аздараўленчы летнік размясціўся на тэрыторыі кобрынскага ўмацавання брэсцкай крэпасці на базе маладзёжнага патрыятычнага цэнтра. Усё тут, пачынаючы ад жывой прыроды і да спецыяльна абсталяваных тэматычных пляцовак, спрыяе здароваму адпачынку і актыўнаму баўленню часу. На працягу 15 дзён школьнікі ад 14 і да 16 жывуць тут, праходзяць пачатковую вайсковую падрыхтоўку, навучальна-трэніровачныя заняткі па вайскова-прыкладных відах спорту. Праграма падрыхтавана з улікам інтарэсаў падлеткаў і, канешне, тэматыкі лагера. За неделю мы уже посетили подразделение и побывали на показных занятиях в 38-й бригаде. Ребята потренировались там. Побывали на погранзаставе, поработали, посмотрели, как работают служебные собаководы. Сами попытались пройти контрольно-следовую полосу. Ну а все остальные занятия у нас уже сориентированы на самих площадках. То, что у нас подготовлено, это разборка-сборка оружия, это стрельба из пневматики. У нас есть прекрасный тренажер, лазерный тир. Спецыфічнаму адпачынку аддаюць перавагу толькі актыўныя спартыўныя падлеткі, якія гатовы да адпачынку ў палявых умовах, розных выпрабаванняў і дысцыпліны. Такіх у летніку ў гэтым годзе 30 чалавек. Ёсць тут і дзяўчынкі, якія таксама вырашылі выпрабаваць свае сілы. Это что-то такое нестандартное, новое. Я вот приехала сюда научиться чему-то такому необычному. Нас учат рукопашному бою. Я смогла пострелять из винтовки. Турызм, паходы, вечары ля кастра і гэта непоўны пералік займальных заняткаў, якія так прывабліваюць моладзь. За эту неделю было интересно научиться новым приемам рукопашного боя. Мы ходили также вчера в поход, купались на озере. Каждое утро у нас зарядка. Эпідсітуацыя ўнесла карэктывы ў рэжым работы летніка «Патрыёт», але вялікія інтарэсы жаданні дзяцей апынуцца сярод будучых абаронцаў радзімы не пакінулі арганізатарам выбару. Адразу пасля першай змены «Патрыёт» стартуе і другая. Софія Бережная, Роман Філюзіч, тэлерадыёкампанія «Брэст».